Вітаем вас, сябры, на добрым канале. Салютик, букетик. С вами зноў казкі-падабайкі з самым-самым лепшым у свеце казачнікам Алеся. Ой, и самое-самое лепшее в свете малпочкой Чичи. Сябры, мы не выхваляемся. Просто так казаў Карлсон, які жыве на даху. Ага, але перш чым працягнем чытаць казку про яго сюрприз. Так, С 6-гадовой Эмилией мы уже крыху познакомились минулый раз, бо яна даслала нам свой цудоўны малюнок, памятаеце? А вось з яе братиком Стёпком знаёмімся сёння. І ведаеце што? Зусім нядаўна у яго быў дзень народзінаў. О, віншуем! Так, яму спомнілася 3 гадкі. Стёпка, мы вельмі віншуем цябе. Расці здаровенькі і разумненькі, на радасць сястрычцы і бацькам. А яшчэ дзеткі даслалі нам свае пластылінавыя творы. Што, класна! Гэта мы з табой глядзім у каравелі пад пальмай. А гэта маленькая машынка побач, вось. З казкі Наталі Бучынскай, якую мы раней чыталі. Мама напісала, што Эмілія любіць танчыць, спяваць і сябраваць. Малайчына. А яшчэ гуляць у коціка і коніка. Есть цудоўныя для гэтай справы хвасты. Класна! А вось пластылінавая маленькая машынка ў Стёпкі. Ох, цудоўны які адмысловы мастацкі вобраз. Ага, цудоўна! Я б і так не справілася. Малайчына Стёпка. Ён таксама любіць спяваць, гуляць у машынкі і быць кранам. А цяпер працягваем чытаць і адначасова гуляць у казку «Малыш і Карлсон». Нагадаем вам, мы спыніліся на тым, як выбухнула паравая машына. Карлсон раптам знік, а мама і тата не паверылі малышу. Дык мы пачынаем. «Кінь выдурвацца, малыш», – сказала мама. «Калі б ты толькі ведаў, як ты нас напалохаў. Сапраўдны выбух? Цябе ж магло забіць. Няўжо ты не разумееш?» Разумею. Але Карлсон лепшы ў свеце спецыяліст па паравых машынах. Адказаў малыш і сур'ёзна паглядзеў на сваю маму. Трэба адказваць за свае ўчынкі, а не перакідаць віну на некага Карлсона з даху, якога увогуле не існуе, строга сказаў тата. Але ён, далі Бог, існуе і лётаць умее. Я спадзяюся, што ён хутка заляціць да нас, і вы самі яго убачыце. Ну, хопіць распавядаць казкі, сказала мама. Ты лепш паглядзі, да чаго падобна твая кніжная палічка пасля гэткага выбуху. Карлсон кажа, што гэта дробязі, справа жыццёвая, сумна адказаў малыш. Ох. Калі малыш застаўся адзін у сваім пакойчыку, ён вельмі моцна засумаваў па Карлсоне. Але раптам за акном пачулася гудзенне, і нібы вялізны чмель у пакой уляцеў Карлсон. Ён зрабіў некалькі кругоў над самай столлю, мармыча вясёлую песенку. Трэба, каб бабахала, каб весела было. Вось так, бабах-бубух, бабам, бабам і тра-ла-ла. Прывітанне, малыш. О, ну, прыгожыя карціны, сказаў Карлсон пра карціны, што віселі на сценах. Ну, хоць, вядома, не такія прыгожыя, як мае. Прывітанне, Карлсон, адказаў шчаслівы малыш. А што там у цябе на даху, шмат карцін? О, некалькі тысяч, да, так. Бо я сам малюю ў вольны час пеўняў і птушак і іншыя прыгожыя рэчы. Так, я самы лепшы ў свеце малявальнік пеўняў. А ці нельга мне падняцца з табою на дах? Мне так хочацца ўбачыць твой дом, твае паравыя машыны, твае карціны. Але Карлсон нічога не адказаў. Ён накіраваўся да акварыума, у якім кружылі пярэстыя рыбкі, акунуў твар у акварыум і стаў піць ваду вялікімі глыткамі. Асцярожна, мае рыбкі! Крыкнуў малыш, ён спалохаўся, што Карлсон раптам праглыне некалькі рыбак. Калі у чалавека гарачка, яму трэба шмат піць, сказаў Карлсон. І калі нават ён праглыне 2-3 рыбкі, гэта дробязь, справа жыццёвая. У цябе гарачка? Спытаў малыш. А няго ж, памацай! Ён паклаў руку малыша на свой лоб. Але
Але малышу ягоны лоб не здаўся гарачым. Не думаю, што ты хворы. А якая ў цябе тэмпература? Як тебе не соромно? Ой. Який ти бридкий? Что я уже и захвореть не могу, як усі люди? А што, ты хочаш захварэць? Ну. Здзівіўся малыш. Конечно ж, вядома, усе люди гэтага хочуць. Я хочу ляжаць у ложку з высокай тэмпературай. І каб ты спытаўся ў мяне, як я пачуваюся, а я б сказаў табе: «О, я самы цяжкі хворы ў свеце». А ты мяне спытаеш: «Ці не хочаш ты чаго-небудзь?» А я скажу: «Не, мне нічога не трэба». Нічога, акрамя вялізнага торта, некалькіх скрыначак печыва, гары шакаладу і дужа вялікай гары цукерак. Ты павінен стаць мне роднай маці. Малышу вельмі захацелася стаць Карлсону роднай маці. Ён паімчаў у суседнюю крамку і купіў на ўсе свае грошы ледзянцоў, зацукраваных арэшкаў і шакаладу. «О, ты прымусіў мяне доўга чакаць», – з папрокам сказаў Карлсон. «О, і я самы хворы ў свеце. Нам хутчэй трэба пакласці мяне ў ложак. У маім доміку на даху». А як жа я апынуся на даху, калі не ўмею лётаць? «Спакой, толькі спакой», – бадзёра адказаў Карлсон. «Я пасажу цябе на спіну і раз, два, тры, мы паляцім да мяне. Але будь асцярожны, сачы, каб пальцы не трапілі ў прапелер». Добра. «Давай, заскоквай», – сказаў Карлсон. «Давай, поляцелі». Яны поляцелі. Мотор гудзеў так роўна і надзейна, што малыш ні кропелькі не баяўся. Нарэшце Карлсон прызямліўся на сваім даху. Малышу ніколі не выпадала бываць на даху. І цяпер ён адчуваў сябе проста шчаслівым. А раптам за адной з труб, што тырчалі там паўсюль, ён сапраўды ўбачыў вельмі сімпатычны домік з зялёнымі аканічкамі і маленькім ганачкам. Малышу да дрыжыкаў захацелася як мага хутчэй увайсці ў гэты домік і на свае вочы ўбачыць усе паравыя машыны і усе карціны з выявай пеўняў. Карлсон расчыніў насцеж дзверы і з крыкам: «Добрый дзень у хату, любы Карлсон!» Ну і ты, малыш, таксама першым забег у хату. «Мне трэба неадкладна легчы у ложак, таму што я самы цяжкі хворы ў свеце». У доміку Карлсона было вельмі утульна. Гэта малыш адразу заўважыў. Але паравых машын відаць не было. А дзе твае паравыя машыны? «Мае паравыя машыны?» Ага. – прамармытаў Карлсон. «Мае паравыя... Яны раптам выбухнулі усе. Ага. Але гэта дробязі, справа жыццёвая, і няма чаго засмучацца». А карціны з пеўнямі? Яны што, таксама выбухнулі? З'едліва спытаў малыш. «Не», – вельмі сур'ёзна сказаў Карлсон. На вялікім, зусім чыстым аркушы у ніжнім куце быў намаляваны маленечкі чырвоны пеўнік. «Карціна завецца «Вельмі самотны певень», – растлумачыў Карлсон. «Гэта карціна створана лепшым у свеце малявальнікам пеўняў». Голас Карлсона задрыжаў. «О, якая гэта выдатная і сумная карціна! Але я не стану цяпер плакаць, таму што ад слёз падымаецца тэмпература». Карлсон адкінуўся на падушку і схапіўся за галаву. «Ты збіраўся стаць мне роднай маці? Ну ты дзейнічай!» – прастагнаў ён. Але малыш не зусім ведаў, з чаго яму варта пачынаць, і няўпэўнена спытаў: «А ў цябе ёсць якія-небудзь лекі?» «Лекі? Ну, зразумела. Ажыўляльны парашок па рэцэпце Карлсона. О. Слухай уважліва. Вось, ты возьмеш крыху шакаладу, трохі цукерак, дадасі такую ж порцыю печыва, усё гэта дробненька змяшаеш, і толькі я прыму гэтыя лекі, я адразу стану здаровенькі, яны дапамогуць мне ад тэмпературы». «Сумняваюся», – заўважыў малыш. «Пойдзем у заклад, спрачаюся на шакаладку, што я маю рацыю».
Карлсон прыўзняўся на сваім ложку, як птушаня шырока разявіў рот. «Загружай у мяне самую вялікую дозу», – папрасіў ён. Малыш так і зрабіў. Потым яны селі і моўчкі пачалі чакаць, калі ў Карлсона спадзе тэмпература. Праз паўхвіліны вочы Карлсона трыумфальна заззялі, ён саскочыў з канапы. «Адбылося неверагоднае! Гэта проста цуд!» – крыкнуў ён. «У мяне знікла тэмпература!» І яны ўдвух пачалі скакаць і весяліцца. «Трэба, каб бабахала, каб весела было! Вось так, бабах, бубум, бабам і тралало! Каб імянінных булачак быў поўны дом! Вось так, і бах, і бух, і бам, і бум, і бум!» А потым яны яшчэ доўга гулялі па даху. І малыш думаў, вось бы мама і тата паглядзелі цяпер на нас з Карлсонам, што б яны сказалі? Вядома, ізноў бы не паверылі малышу, што Карлсон існуе насамрэч. Але гэта толькі другая частка гісторыі пра малыша і Карлсона. Працяг глядзіце у наступным выпуску «Казак падабаек». Не забудьтеся подписаться на наш канал. Так. И вставляйте подобайки, досылайте свои малюнки. А сёння з вами былі Гарэза, Малпачка Чычы И казачник Олесь. да сустрэчы! Чы-чы!